Прывітанне, сябры! З вами Яніна і гэта дзікае паляванне. Мы працягваем распавядаць пра тых, хто мусіў браніць людзей і закон, а замест гэтага сам стаў злачынцам. У сённяшнім выпуску размова пойдзе аб сумна вядомай жаночай выпраўленчай калоніі нумар 4, дзе адбывае тэрмін большасць жанчын-палітвязанак. Чым яна вядомая? Звонку ўсё добра. Качанова Наталья наведвае дом дзіцяці і перадае цацкі, там жа адкрываюцца рэабілітацыйныя цэнтры. Але ў штодзённасці тыповая мадэль лукашэнкаўскай сістэмы ў мініяцюры, дзе да чалавека ставяцца як да жывёлы, дзе пабудаваны татальны кантроль, дзе людзей прымушаюць здаваць адзін аднаго, а няскораных кідаюць у карцер, у якім страчваецца апошняе здароўе з-за нечалавечых умоў. Як прыклад станаўлення нядаўная смерць жанчыны ў гэтай калоніі, якая была хворая на сэрца, ці гісторыя з Марыяй Калеснікавай, якую павезлі на аперацыю толькі тады, калі стала зразумела, што ўсё зусім кепска. Таму публікуем спіс тых, хто прычетны да арганізацыі такіх парадкаў. Але перад тым, як пачаць, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах для распаўсюджання гэтага відэа. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можаце дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылка для данатаў у апісанні. Цяпер пачынаем. Нумар 1. Начальнік калоніі, падпалкоўнік унутранай службы Таласцянкоў Дзяніс. Ён адказны за асабліва кепскае станаўленне да палітычных зняволеных у калоніі, дзе іх пакідаюць нават без таго, што гарантавана куцымі афіцыйнымі правіламі ўнутранага парадку. Падпісвае ўсе загады на дадатковае пакаранне, асабіста абражае і прыніжае зняволеных. І як кіраўнік ён адказны за тыя здзекі, якія вытворваюць яго падначаленыя. Наступны ў спісе Кузняцоў Аляксандр, старшы аператыўны супрацоўнік ВК нумар 4. Гэты бык-куратар прэс-атраду нумар 9, куды дасылаюць тых, каго трэба зламаць і пакараць. Ён ладзіў правакацыі, фабрыкаваў паборы, збіваў да паўсмерці рукамі сваіх агентаў сярод зняволеных, арганізоўваў моцны маральны ціск. Што я магу сказаць? Такая мярзота разбэшчваецца, калі ведае, што ахвяра не можа нічога зрабіць у адказ. Як толькі з'яўляецца верагоднасць адказнасці за свае дзеянні, яны пачынаюць бекаць, мекаць і валіць усё на кіраўніцтва. Упэўнена, што на тым свеце ён дакладна трапіць у прэс-атрад. Толькі ў іншай якасці. Яшчэ адзін прафесійны мярзотнік Алёхін Мікіта, кіраўнік аператыўнай часці калоніі. Па сутнасці, менавіта ён вызначае, каго і як трэба пакараць. Каго трэба кінуць у прэс-атрад, а каго ў карцар на люты мароз. І ён з'яўляецца арганізатарам і кіраўніком усеаб'емнай сістэмы кантролю зняволеных. Ён вярбуе, пагражае і маніпулюе. Ён адказны за фальсіфікацыю дакументаў аб стане здароўя зняволеных. Так цяжка хворыя цудам робяцца здаровымі, а ўсе скаргі асуджаных, дзякуючы яму, не трапляюць да адрасатаў. Чорны Ігар, намеснік кіраўніка аператыўнай часці калоніі, сапраўдны псіхапат і садзіст, які атрымлівае задавальненне ад здзекаў над зняволенымі жанчынамі. Прычым робіць гэта ў даволі падлючай манеры. Пры размове прыкідваецца добранькім і спачуваючым, а пасля робіць чалавеку гадасць праз іншых зняволеных, якія з ім супрацоўнічаюць. Імкнецца маральна зламіць і падпарадкаваць сабе чалавека. Прозвішча Чорнага сапраўды цалкам адпавядае яго паводзінам і станаўленням. Такіх людзей нават і ў турму сажаць не трэба, бо ён і так зняволены па жыцці, і са сваёй унутранай турмы ўжо нікуды не выйдзе. Наступны твар у нашым спісе Зюзін Аляксей. Малая лічынка аператыўніка, якая марыць стаць сапраўдным мянтом, пастаянна дакапваецца да асуджаных, рэгулярна карае весь атрад за аднаго, падстаўляе і цісне. Выпісвае фіктыўныя ўзысканні, пазбаўляе перадач і дасылае ў ШЗА. А гэта ягоная жонка Зюзіна Вольга, кіраўніца аднаго з атрадаў. Такая вось мілая сямейка турэмшчыкаў. Цікава, дома яны таксама прачынаюцца пад гукі гімну, а ложак адсцёгваецца ад сцяны? Гэта не поўны спіс скарнікаў, якія працуюць у гэтай калоніі. Калі ў вас ёсць дадатковая інфармацыя пра гэтых ці іншых супрацоўнікаў, дасылайце яе нам. Спасылка ў апісанні. А цяпер гісторыя помсты. Даволі сімвалічна, што з Ірану, дралявой мадэлі якога лукашысцкі калгас імчыцца на ўсіх парах. Дык вось, чэрвень 2009 году. У краіне адбываюцца чарговыя прэзідэнцкія выбары. Кіруючы прэзідэнт, кансерватар і сябра Лукашэнкі Махмуд Ахмадзінежад. Асноўны апанент былы прэм'ер, прафесар і рэфарматар Мір Хасейн Мусаві. Усе апытанкі паказвалі вялікую папулярнасць Мусаві сярод выбарцаў. Як мінімум, іх электаральны рэйтынг быў амаль аднолькавым – 40 з лішнім працэнтаў. Але афіцыйныя вынікі галасавання значна адрозніваліся. Ахмадзінежаду далі 62%, Мусаві – 33%. Па ўсёй краіне ўспыхнулі пратэсты.
Полиция применила слезотечный газ, отключила мобильную сувязь и доступ до социальных сеток. Ничего не нагадывае, правда? Пачаліся массовые арышты, было затрымана 4000 человек. Больш за 3 сотні былі размешчаныя ў цэнтры для затрымання Кахрызак. Але ён быў разлічаны на 50 чалавек, і думаю, можна лёгка уявіць сабе, у якіх умовах утрымліваліся затрыманыя і як з імі абыходзіліся. Да катаванняў спрычыняліся сілавікі, якія зараз займаюць вышэйшыя пасады ў праваахоўнай сістэме. За першыя тыдні утрымання ў турме загінула 3 чалавекі. Паліцыя паведаміла, што прычынай стаў менінгіт. Але незалежныя медыа апублікавалі заключэнне турэмнага лекара, што затрыманы загінуў ад фізічнага стрэсу наступстваў утрымання ў кепскіх умовах, шматлікіх удараў і цяжкіх траўмаў цела. Паралелі напрошваюцца самі. Дарэчы, праз паўгады гэты смелы лекар па імені Рамін Пуранданджарі загінуў пры загадкавых абставінах. Праз тое, што інфармацыя пра забойствы і катаванні выйшла ў публічную прастору, скандал пачаў раскручвацца. У сітуацыю ўмяшаўся аятола Хаменеі. У пачатку жніўня быў арыштаваны кіраўнік турмы і некалькі супрацоўнікаў пад падазрэнні ў катаваннях і забойстве. Што яшчэ важней, праз некалькі месяцаў улады прызналі, што жэсць сапраўды адбывалася і прыцягнула расследаванне ў пошуках вінаватых. І па выніку яго знайшлі. За арганізацыю наўмысна жорсткіх умоваў утрымання быў асуджаны намеснік генеральнага пракурора Ірана Саід Муртазаві. Працэс ішоў марудна. Па розных справах яго цягалі амаль 7 год. Яго пазбавілі права займаць дзяржаўную пасады, пасля далі 135 удараў плеццю за карупцыю і па выніку 1,5 гады турмы за даказаную прычэтнасць да смерці аднаго з затрыманых. Няшмат, скажаце вы. Да, гэта непараўнальна з тым злом, што ён нарабіў. Але нават па лютых іранскіх мерках ён перайшоў межы дазволенага. Таму беларускім турэмшчыкам таксама трэба памятаць, ці не салюць і іх, калі палітычная кан'юнктура зменіцца. Свае думкі на гэты конт пішыце ў каментарыях. На сёння гэта ўсё. З вами была Яніна, а гэта дзікае паляванне. Да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!